Беларусы. Традыцыйна на канцы кастрычніка у мястэчку Свіслач адбываецца дзень памяці паўстанцаў. Гэты дзень звязаны з асобай Віктара Каліноўскага, старэйшага брата Кастуся Каліноўскага. Віктар Каліноўскі быў фактычна ідэолагам паўстання 1863 года. Ён памёр у Свіслачы. Запрашаю ўсіх 27 кастрычніка о 12 гадзіне сабрацца ў мястэчку Свіслач на пляцы каля касцёла святого Францішка Асійскага. Будзе паездка ў вёску Якушоўка, дзе стаяла сядзіба Каліноўскіх. Пасля мясцовыя актывісты запрашаюць усіх на сяброўскі пачастунак, дзе будзе таксама творчая праграма, выступы бардаў, паэтаў. Заклікаю ўсіх наведаць Свіслач 27 кастрычніка. Жыве Беларусь!